Божа, заруй сонца бачыць, Тваёю ласкай захавай ад грэху, Табе ўздыхае маё сэрца, плача. Дай Тваёй сіле мне знайсці пацеху. Будзь хвала Богу, Тройцы ўсемагутнай і жыватворчай, вечнай назаўсёды і непадзельнай, і адзінасутнай, у Божай моцы, знак любові згоды. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Бог жывіць народ свой абаронаю, пшаніцаю і насычае яго мёдам са скалы. Гэту святую імшу справую за памерлых Уладзімір, Урбан і ўсіх памерлых з яго сям'і, просячы для іх радасці жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным. Сённяшняя ўрачыстасць, калі хтосьці з'яўляецца добрым матэматыкам, не з'яўляецца матэматычнай, а з'яўляецца супярэчным матэматыкі. Бо 1 раўняецца 3, 3 раўняецца 1. Як гэта? Што адзін той самы Бог, але ў трох асобах, і кожная асоба з'яўляецца такім жа самым Богам, як сам Бог. Хто яго ведае? Нам гэтага не трэба разумець, але ў гэта трэба верыць, гэта для нашай дабрыні. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа ласкавы Ойча, Ты спаслаў на свет Свайго Сына, Слова праўды і Духа асвячэння, каб адкрыць людзям Тваю дзівосную таямніцу. Учыні, каб мы, вызнаючы сапраўдную веру, спазналі вечную хвалу ў Тройцу і аддалі пашану адзінароднаму усемагутнаму Богу, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Спытайся ў даўніх часоў, якія былі перад табою, ад таго дня, калі Бог стварыў чалавека на зямлі, ад аднаго краю нябёсаў аж да другога. Ці было некалі штосьці такое вялікае, як гэта? І ці было вядома штосьці падобнае? Ці чуў народ голас Божы, які гаварыў з агню, як ты чуў, і застаўся жывым? Або ці спрабаваў некалі Бог прыйсці і выбраць сабе народ паміж іншага народу, праз выпрабаванні, знакі і цуды, і вайну, моцнаю рукою і ўзнятым плячом, і праз чыны страшныя, праз усё тое, што зрабіў для вас Пан Бог ваш, перад вашымі вачыма ў Егіпце? Таму ведай цяпер і захоўвай у сэрцы сваім, што Пан ёсць Богам на небе і ў вышыні, і на зямлі ўнізе, і няма іншага. Захоўвай Яго пастановы і Яго запаведзі, што я наказваю табе сёння, каб добра было табе і тваім сынам пасля цябе, каб доўгі быў твой век на зямлі, якую на ўсе дні дае табе Пан, твой Бог». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Праўдзівае слова Пана і ўсе ўчынкі ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Словам Пана створаны нябёсы, дыханнем яго вуснаў уся іхняя моц. Бо ён прамовіў, і сталася, ён загадаў, і з'явілася. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Вось рука Пана над тымі, хто яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на яго міласэрнасць, каб ён душы уратаваў ад смерці і накарміў. Пасланне святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божы, гэта сыны Божыя, бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам: «Абба, Ойча». Гэты самы Дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы, спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Хрыстом, калі толькі мы церпім разам з Ім, каб разам з Ім і ўславіцца. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Богу, які ёсць, які быў і які прыходзіць. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус, і калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засмуціліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння вякоў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сапраўды, гледзячы на логіку матэматычную сённяшняга урачыстасці, я вам таксама не вытлумачу, чаму адзін раўняецца тры. Але, скажем, адно, і вы мудра гэта вельмі добра ведаем, што ў кожнай асобе роўны такі сам Бог. Ікона, якую я тут маю, Хрыстуса Пантакрата, паказвае нам адразу на цікавую рэч. У шмат абразах, шмат выявах рэлігійных варта звярнуць не на агульны візерунак гэтага ўсяго, але на рукі. Яны гавораць вельмі шмат. Хрыстос у адной руцэ трымае Святое Пісанне, што азначае, што ён валадарыць Словам Божым. Бог Словам Божым стварыў увесь свет, і гэтым Словам Божым ён падтрымліваецца. Для Бога няма учора, для Бога няма заўтра, для Бога ёсць цяпер. І мы жывем цяпер. І гэта нашае жыццё. Толькі ці мы хочам яго ўзяць у свае рукі. Але не пра гэта хачу гаварыць, бо гэта асобная тэма была, пра другую руку, якая тут таксама ёсць. І першыя тры пальцы, як убачыце, яны паднятыя ўгору і злучаныя між сабой, што азначае, Езус Хрыстос паказвае, згодна з гэтым візерункам, што з'яўляецца адным Богам у трох асобах. Тры пальцы, Троіца Святая. Дакладна гэта мы тут бачым, і гэта тут намалёвана і паказана, што такі самы Бог Айцец, што такі самы Бог Сын, што такі самы Бог Дух Святы, якога урачыстасць паслання, памятку гэтага здарэння мы перажывалі тыдзень таму назад. Та чаму ў касцеле мы сёння перажываем Тройцу Святую? Каб не паказаць, што Езус Хрыстос з мёртвых стаў важнейшым, чым Дух Святы. Не. Каб не паказаць, што Дух Святы важнейшы, чым Езус з мёртвых паўстаў, але Бог. Не. Каб не паказаць, што Бог, які стварыў увесь свет, ён важнейшы, чым Сын і Дух Святы. Не. Гэта ж каб паказаць, што ёсць роўнасць. Ёсць роўнасць. Але мы яе не зразумеем. Святы Аўгусцін. Прыгожы ёсць таксама абраз такі, існее выява малявідла ягона, который прахаджваўся праз бераг пляжа, мора ішоў і убачыў маленькага хлопчыка, які выкупаў яму, невялікую яму, якую мог выкапаць. І меў у руках вядзёрка. З гэтым вядзёркам хутка бегаў і пераносіў воду, каб наліць у гэтую ямку. Святы Аўгусцін задаў яму пытанне: «Што ты робіш?» Ён гаворыць: «Я мора пераліваю». Аўгусцін гаворыць: «Гэта немагчыма». І гаворыць прыказка, што гэты хлопчык сказаў: «І немагчыма зразумець Троіцу Святую. Немагчыма». А Аўгусцін раздумваў, як яе зразумець. Браты і сёстры, сапраўды, мы сёння не збіраемся ў гэтай святыні, каб гэта ўсё зразумець. Бо я вам з гэтага нічога не вытлумачу. Мы пакліканыя Панам Богам, каб прыняць тое, што нам Бог дае. Адна мільярдэрка амерыканская, которая умела за сваё жыццё дарабілася 60, 70 мільёнаў даляраў. Калі памерла, большую, не большую частку, амаль палавіну сваю адпісала пеленгерцы, czyli лекаркі, якая ёй апекавалася, адпісала ёй 30 мільёнаў даляраў. Гэта у сям'і, там, дзе жыла гэтая багатая жанчына, не спадабалася, што яна не дала ўсё ім. І нават судзіліся з гэтай лекаркай. А чаму яна адпісала лекаркі гэтай такую вялікую колькасць? Потому што яна пасвяціла вялікую частку свайго жыцця, каб ёй апекавацца. І за гэта ніколі не хацела браць ніякоїсьці капейкі больш. Бо яна чула гэта пакліканне, яна гэта рабіла з адданасцю, з любов'ю да гэтага чалавека, не чакаючы ніякой адплаты. І атрымала у 100 разоў больш, чым можна было спадзявацца. Сям'я, которая судзілася з гэтай лекаркай, думала, што выйграе грошы, выйграла, але толькі 3 мільёны, 27 мільёнаў даляраў асталося гэтай лекаркі. Гэта лекарка не кінула сваёй працы і надалей выконвала тое, што любіла, апекавалася людзьмі, заботилася, клапоцілася аб іх здароўі. І грошы не былі патрэбныя, каб просто пакінуць гэтую працу, бо сэрца на гэта не дазваляла. Браты і сёстры, Езус Хрыстос даў таксама нам штосьці, выкупіў нас сваёй драгоценнай крывёю, даў нам Духа Святога, прабывае ў нашым сэрцы разам з Богам Айцом і Духам Святым у сакраментальных знаках падчас святой імшы, таксама ў камуніі святой, той самы. Нічым ён не адрозніваецца, который хадзіў 2000 гадоў назад па зямле палестынскай. Ён таксама прыходзіць па зямле беларускай, па мінскай, у гэтай святыні да сэрца кожнага з нас. І таксама прыходзіць у Слове Божым, якое мы чуем, чытаем самі і разважаем. Навошта? Каб даць нам аздараўленне, каб паказаць, што ён той самы, нічым не другі, хоць у сакраментальных знаках, але мы у гэта маем моцна верыць, што ён ёсць той самы і дае нам тое самае здароўе. Мы сёння перажываем урачыстасць Тройцы Найсвяцейшай. Кожны мае свае урачыстасці. Рэдка гэта здараецца. Я таксама сёння перажываю сваю урачыстасць, бо 11 гадоў таму назад роўна у гэтая самая урачыстасць Тройцы Найсвяцейшай у святыні под названием Тройцы Найсвяцейшай у маёй вёсцы, дзе я выхаваўся, цэлебраваў сваю першую святую імшу. Помню гэты момант, гэта амаль роўна у гэтую самую гадзіну, што стаюць перад вамі. Справаў святую імшу Эўхарыстыю, у якой дзякаваў Пану Богу за дар паклікання, у якой таксама дзякаваў, што Бог ёсць у трох асобах, той самы, незменны, што дазваляе мне маімі рукамі датыкаць яго сапраўднага цела, а таксама піць яго сапраўдную кроў, спажываць на жыццё вечнае. Гэтым целам, гэтай крывёю дзеліцца з вамі. Бо гэтыя словы, тое, якія ён сказаў на апошняй вячэры: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, Хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога, якія мы сёння пачулі. 11 вучняў прыйшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І мы таксама у гэтых 11 вучнях прыйшлі сюды, на гэтую гару. Калісьці адзін ксёндз, гаворачы казання для дзяцей, запытаў іх, што вы любіце найболей са смаку. Хтось сказаў курыцу, хтось сказаў мяса, хтось сказаў макароны, хтось сказаў пельмені по-нашаму, хтось там сказаў яшчэ якісь салат, якісь цукеркі, дзеці гаварылі. А вот добра, а цяпер скажыце, гаворыць, а што нам дае, што з'яўляецца пасілкам на жыццё вечнае? І адзін хлопчык так моцна руку ўверх уцянуў, падняў гэтую руку. Пра гэта апісвае Ян Твардоўскі. Падняў гэтую руку і гаворыць: «Памідоры». Усе начали смяяться, але Ян Твардоўскі имел талант у прамове для дзяцей. І сказаў так: «Глядзі, што ты сказаў? Памідоры. Глядзі, усе смяюцца з гэтага». Бо сапраўды, жыццё вечнае дае радасць, незвычайную радасць. Ты гэтую радасць даў ім. Нічым яна не адменная, чым цяпер усе смяюцца з цябе. Бо гэта і ёсць бо камунія святая. Бог, ён хоча даць чалавеку сапраўдную радасць, незвычайную, але не такую радасць, што сёння можа у нас хтосьці яе забраць, але радасць на жыцця вечнае. І гэтыя словы, тастамент Езуса Хрыста у Евангеллі паводле Мацвея, мы сёння прачыталі апошні урывак Евангелля, апошнія вершы. Ёсць чатыры апісы з мёртвых паўстання у небаўшасці Езуса Хрыста. І адзін з гэтых апісаў сёння нам гаворыцца пры урачыстасці Тройцы Святой. Езус Хрыстос гаворыць да кожнага з нас: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і зямлі. Дык ідзіце вы ўсе, не 11 апосталаў, і навучайце ўсе народы, хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І найважнейшае, і вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння вякоў. Амэн». Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго ўмілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб з Эўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, з рук якіх мы атрымліваем. Святую Камунію, каб Хрыстус няспынна ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую Святую Камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Хрыстом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Хрыстом, прысутным у Найсвяцейшым Сакраменце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб даручаем святой памяці Уладзімір Гурман і ўсіх сям'і, каб добры Бог прыняў іх у валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, мы дзякуем Табе за дар Цела і Крыві Твайго Адзінароднага Сына. Учыні, просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 196. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры злучы нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры злучы нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры злучы нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры злучы нас. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, мы звяртаемся да Цябе і пакорна просім, асвяці нашыя сэрцы дары, і праз гэтую ахвяру учыні нас саміх для Цябе вечным дарам. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіным Богам і адзіным Панам, не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. Тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, безадрозненна вызнаём таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае Боства, Мы ушаноўваем тры Божыя асобы адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць анёлы і арханёлы, херувімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць, у адзін голас усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Уладзіміра і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Атрымалі мы Духа Святога, які нас Учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. У імя Айца і Сына і Святога Духа. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. 223. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Цела Хрыста. Дай духа, У імя Айца і Сына любові, Цела Хрыста. увойди в житье мое. Цела Хрыста. Дай духа, любові, любові, увойди в житье мое, и буду я. Любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я любіць усім сэрцам цябе. І буду я любіць усім розумам цябе. І буду я любіць душою цябе. О, Пане мой, дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я хваліць усім сэрцам цябе. І буду я шукаць усім розумам цябе. І буду я любіць душою цябе. О, Пане мой. Нумар 118. Дзякуем Табе, Божа наш, бо Ты ёсць добры. Дзякуем Табе, Пане. Алелюя. Дзякуем Табе, Езу, за Тваю любоў святую. Дзякуем Табе, Пане. Алелюя. Дзякуем Табе, Дух Святы, за святло і суцяшэнне. Дзякуем Табе, Пане. Алелюя. Молімся. Пане наш Божа, сакрамант, які мы прынялі і веру ў адзінага Бога ў святой і непадзельнай Тройцы, няхай прынясуць нам збаўленне душы і цела праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. 30 мая ў чацвер урачыстасць Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста. Святая Імша ў нашай капліцы адбудзецца тройчы: у 8 гадзін раніцы, у 15 і 19. Пасля святой Імшы ў 19 гадзін адбудзецца працэсія вакол касцёла. Кожны мае абавязак быць у гэты дзень на святой Імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Гэта ў чацвер, 30 мая. 31 мая ў пятніцу свята адведзена Найсвяцейшай Панны Марыі, 1 чэрвеня ў суботу успамін святога Юстына Мучаніка. Сёння у нашай парафіі першая святая камунія, поэтому молімся за нашых дзяцей, аж 23 дзіцяці ў нашай парафіі, дзякуй Пану Богу, прымуць першы раз святую камунію. За іх і за бацькоў, што давялі да гэтага урачыстага моманта сваіх дзяцей. 1 чэрвеня ў суботу у межах падрыхтоўкі да прысвячэння Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Найсвяцейшаму Сэрцу, іначай інтранізацыі Сэрца Езуса Хрыста, а таксама год падзякі Маці Божай за яе апеку, чакае нас пілігрымка ў Будслаў. Ёсць магчымасць ехаць у суботу аўтобусам, у гэтую ж суботу аўтобусам нашай цэлай парафіі. Прашу запісвацца ў закрыстыі, кошт 25 рублёў. Выезд у 8 гадзін раніцы. адсюда. Апошні пункт, які там адбудзецца а 15 гадзіне, гэта вяночак, і пасля яго мы будзем вяртацца обратно. Працэсія Найсвяцейшага Цела і Крыві Хрыста вуліцамі Мінска адбудзецца ў наступную нядзелю, 2 чэрвеня. Пачатак урачыстай святой імшы ў 9 гадзін раніцы на Залатой Горцы. Таму ў гэты дзень, в наступную нядзелю, у 9, у 10:30 і ў 12 святой імшы у нашай капліцы не будзе. А таксама прыпамінаю, што распачынаецца лета, і лета у нас есть месяц чэрвень, ліпень, жнівень, святых імшаў а 12 гадзіне дзіцячых няма. Таксама на выезд з сабою у Будслаў варта ўзяць сухпай, гавораць па вайсковаму, чылі з сабою якуюсьці, каб можна было штосьці спажыць, вядома, не памерці з голаду. Калі хто бы збіраўся, ну, не пры мне, конечно. Ад нядзелі 9 чэрвеня, так як ужо сказаў, праз усё лета дзіцячай імшы святой няма. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраманце. А імшы у наступную нядзелю у нас будуць толькі двойчы ў капліцы, у 15 і 19, каб это было вядома. Дзякуем за ахвяраванні на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае на радзіў дзяцей, за дзяцей першакамунійных, якія першы раз Пана Езуса прымуць у Найсвяцейшым Сакраманце, у постаці Святой Камуніі ў сваё сэрца, каб ніколі не страцілі Бога. Таксама за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, абновы дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой маркоты выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыйшлі, паслухалі на гэтую імшу замест 12, бо сапраўды вы тут не памясціліся, трэба было б стаяць на вуліцы, можа, там таксама прыемна, трошкі больш сонца, можна было бы загарэць нечайна, а вядома, але сонца нам патрэбна таксама, гэта вітаміна D, якая у чалавеку. Чым больш сонца, тым больш радасці, каб гэтым сонцам сапраўды быў Езус Хрыстос. Прыміце Яго благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце, ідзіце, ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. З рацыі набажэнства маёвага настроення сёння не будзе, таму што за хвілінку ўжо будуць дзеці збірацца першакамунійныя, укленчым і адмовім літання. Просячы за дзяцей першакамунійных, каб ніколі Бога з сэрца свайго не страцілі, каб як найдаўжэй трывалі ў ласцы асвячальнай і каб не баяліся прыступаць часцей да сакраманту пакаяння, і за іх бацькоў. Кір'е элейсон. Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці надзеі, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна хвалы годная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. прытулак грэшных, Маліся за нас. палёгка мігрантаў, Маліся за нас. суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, Маліся за нас. Каралева Ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Каралева ўсяго свету, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Ва ўсіх інтэнцыях Святога Айца Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здарылася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці нашай, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Заспяваем песню заканчэння. 232. Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў.